Припинок. Катін бор. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Інкафут. Припинок. Інкафут. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Знештранс. Припинок. Знештранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Дуброўка. Припинок. Дуброўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Завод бытавая хімія. Припинок. Завод бытавая хімія. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Сярэдняя школа нумар 33. Припинок. Сярэдняя школа нумар 33. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Вуліца Юбілейная. Припинок. Вуліца Юбілейная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Белавежская. Припинок. Белавежская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Аэродромная. Припинок. Аэродромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Брэсцкіх дывізій. Припинок. Брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Мостовая. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые праездныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Мостовая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Парк 1 мая. Прыпынак. Парк 1 мая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тэатр. Прыпынак. Тэатр. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Музей выратаваных каштоўнасцей. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые праездныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Музей выратаваных каштоўнасцей. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Інтурыст. Прыпынак. Інтурыст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Белтэлекам. Прыпынак. Белтэлекам. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Праспект Машэрава. Праспект Машэрава названы ў гонар героя Савецкага Саюза Пятра Міронавіча Машэрава. Гэтае званне яму прысвоена ў 1944 годзе. Пётр Міронавіч – адзін з арганізатараў і кіраўнікоў камуністычнага падполля і партызанскага руху ў Беларусі ў гады Вялікай Айчыннай вайны. З 1955 па 1959 гады жыў і працаваў у Брэсце. Пётр Міронавіч Машэраў – партыйны і дзяржаўны дзеяч. У 1978 годзе яму было прысвоена званне Героя сацыялістычнай працы. Прыпынак. Праспект Машэрава.
Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – мопра. Прыпынак – мопра. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – зялёная. Прыпынак – зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – цэнтр маладзёжнай творчасці. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак – цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Беларусбанк. Прыпынак – Беларусбанк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Вяслярны канал. Прыпынак – Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – 28 ліпеня. Прыпынак – 28 ліпеня. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок – центральная. Припинок – центральная. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок – Цветотрон. Уважаемые пассажиры, подрыхтуйте проездные документы для контроля. Выход будет проводиться раз пярэднія двери. Припинок – Цветотрон. Концевый припинок.